Шевелуч на Камчатцы выкінуў слуп попелу на вышыню 10,5 кіламетраў. Попелавае воблака расцягнулася на 65 кіламетраў на паўночны захад ад вулкана. Болату прысвоены чырвоны максімальны код авіяцыйнай бяспекі. Новыя выкіды попелу могуць дасягаць 12 кіламетраў. Яны ствараюць пагрозу для авіязносін. Пра надвор'е і не толькі. А цяпер прапаную зазірнуць у народны каляндар і даведацца, на што звярталі ўвагу нашы продкі 5 ліпеня. Туман над ракой, прыкмета непавадзі, вясёлка апоўдні, да пераменлівага надвор'я з ветрам і дажджом, шмат камароў у паветры да цёплых і спакойных дзён. На гэтым пакуль развітаемся. З вамі была Ксенія Хатнік. Жадаю добрага надвор'я і на вуліцы, і ў душы. Новых сустрэч. Адпачываем разам. Настрой музычна-забаўляльная